Ты лічыш гэта адказам? Я яшчэ маю квіток. Пасля таго хаосу, што ты учыніў за некалькі мінулых тыдняў, ты лічыш свой квіток сапраўдным? Ты запамятаў, што рускаром падпарадкавана кіраўніцтву, а кіраўніцтва стаіць панад усім? Яны заб'юць мяне нават за размову з табой. Добра ж ты мяне ушанаваў, калі прынёс смерць да маіх дзвярэй. О, Джардані, што ж з табой сталася? Маё імя Джардані Йованович. Я дзіця Беларусі. Сірата з твайго роду. Ты мусіш мне дапамагчы. Ты павінна. Гэта твой абавязак. Роні, хопіць! Ходім. Не абавязана. Ніхто табе не абавязаны, Джардані. Ведаеш, тыя, хто прыходзіць да мяне, жадаюць аднаго. Жыцця без пакут. Я намагаюся пазбавіць іх дзіцячых думак, бо, як ты ведаеш, мастацтва боль. Жыццё пакуты. Неяк ты выкраскаўся. І вось ты зноў там, дзе ўсё пачалося. А ўсё з-за чаго? З-за шчаня? Это быў не просты шчаня. Добрыя ўспаміны. Сядай.